Вітаю, сябры! Мы ведем онлайн-трансляцию з Грэсціна, где сегодня будет вести лидер партии Белорусской христианской демократы Павел Северинец. И сегодня его пришли сустракать сябры, поплечники, просто небеляковые громадяне. Ну и питание у тым, ці дадуть йому вийти, або все ж таки, як було вже неодноразово, вивезуть куди-небудь і потім нам треба буде його чекати. Зараз ми це доведаємося. А аховники сказали, что раз нескольких хвилин он повинен уже выйти, но это не значит, что, конечно, это правда. И закликаю вас быть с нами у живым эфире. Ось ми бачимо зараз людей, які прийшли його зустрічати. Ольга Ковалькова, лідер християнсько-демократичного руху. Тут есть у нас Виталий Ромашевский. Живе Беларусь. Виталь, пару слов. Ну, вось надокучило уже сустракать Павла Константиновича, весь час тут под Окрестина. Вот эти режимы, мы ведаем, что это не просто 15 суток, яны стараются такие античеловечные умовы, которые можно поравнать до катавання. У дочиненні до Павла Северинца адвоката в этот раз пустили только после того, как старшыня Европейской народной партии Жозеф Доль зрабіў асабістую персанальную заяву, што ён лічыць гэта палітычным рэпрэсіямі. Такога не мусіць быць. І парушэнне правоў чалавека брутальнае, вось бесчынства беларускай міліцыі, яны проста ўжо не маюць ніякіх межаў. Гэта тычыцца не толькі палітыкаў, не толькі палітычных, асуджаных па палітычным артыкулам, але звычайных грамадзян Рэспублікі Беларусь. І мы мусім разам з гэтым змагацца. Таму далучайцеся, калі ласка, там будзем змагацца за вызваленне і Павла Северинца, і іншых людзей, которые асуджаны па палітычных матывах. А таксама, калі вы ведаеце несправядліва асуджаных, альбо збітых, альбо пакрыўджаных вось карумпаванай уладай, альбо міліцыяй беларускай, звяртайцеся. Трэба ствараць народны рух па народнай самаабароне беларусаў сёння ад бесчынства, безмежжа правовага дзейснай улады. Як можна долучыцца? Заходзьце на сайт беларускай хрысціянскай дэмакраты, там ёсць усе кантакты, будзем рады вас бачыць. Дзякуй, спадар Віталь. Бачым, сёння таксама прысутнічае кіраўніцтва міліцэйскае тут. Здымаюць нас на гэты цудоўны чалавек в очках на відэокамеру. Прысутнічае тут таксама лідар руху за свабоду Юрась Губарэвіч, лідар партыі БНФ Алексей Янукевич, Наста Дашкевич, Ольга Северинец. Ольга, мы ведем онлайн стрим. Может, пару слов? Привітання. Як пройшли 15 суток? Ну, повольно вельмі, что стены шли этот раз. Но слава Богу, что скончились. Ну вот чекаем. Уже прошло уже 5 хвилин законного часу. Уже пора выпускать. Ну так, а колькі Павел за апошнія 3 месяца уже отсидел на сутках? 40-й день сегодня сканчивается. Як вы гэта все вытрымліваеце, Воля? Я с Божьей допомогой и с такими цудовными сябрами дні секты. Дякую велике. Як ви думаєте, випустять його сьогодні зараз тут, або куди-то звезуть? Сподіваємося, що ми офіційно ведемо стрім. Ось бачите, нас тут здимають на відео. Сёння, до речі, Павла Константиновича сустракае ўсё міліцэйскае кіраўніцтва горада Мінску. Вось трэба іх задаць пытанне. Вось чаму яны сюды прыйшлі? Хадзем, запытаем. Пошли, возьмем интервью. Добрый день. Так само вы пришли встретить Павла Константиновича. Вітаю вас. На нас поглядеть. Так вы же занятый человек. Чим ми так от викликана така особлива увага керівництва поведення? Ну, Северинца. Ну, так и життя встречають. Так, а я хотел запитать, так само встречать Павла? Что, Виталий, идите. Вы же публичный человек. Что там? Надо быть ближе до людей. Вы с журналистом. Ну, ось як бачимо, навіть міліція сьогодні прийшла, ось так поважає Павла Северинца, що прийшла сьогодні зустріти особисто все керівництво Мінської городської міліції. Ну, це не як сама відзнака політичної праці. Дякую. Дякую.
Так ось ми бавимо час у чаканні Павла Северинца. Супрацовники ГАІ періодично нас просять покинути проїжджу частку. Так, ми гэта періодично і робимо. Ось дома журналісти у нас разом з нами. Привітання, Наста. Як ваші справи? Дякую, все добре. Може, кілька слов коротеньких. Ми чекаємо дядю Пашу. Дядю Пашу чекаємо. Дядю Пашу, ми принесли йому шоколадку. І ховаємо її від сонця. Супер. Так. От себя отжалели Да, для мало? дяди Паши? Так, Мара? Не отдали, так что... Це може помінятися шоколадом. Отдадим шоколадку дяде Паше? Так. Ай, скажи, отстаньте вы от меня. Душите голову. А где Змитер? Змітер на великій жалі зайнято, зараз на Франції. Зрозуміло. Ну, Ну, так само отсидел столько, что треба зараз працювати. Отпрацовувати, так сказати. це правда. Отпочинок. Ви ж сьогодні прави забрали на 2 години. Сьогодні ви багато. Ось я говорю. А это же было, здається, ранее уже. Ну так, але сьогодні от, ми ж скаржували, і Так. він мог ще їздити, а сьогоднішній день... М. Ну, якби його можна обскаржувати далі, але вже є. Ну вот мы почули только что, что сегодня такий день ще трохи сумно, что Змитра Дашкевича сьогоднішнього дня Кочеткова забрали прави, вот, і Змитр Дашкевич буде, на жаль, без прав. Ось такі справи. Журналісти підходять люди, які хотіли зустріти Павла. Надвор'я добре, як ми бачимо, тепло. Любые замеры, там, эти красоты. Ольга Ковалькова с нами на сувязі. Спадзяюся, што это апошні раз, калі мы сустракаем кагосьці на Кресціна, што ўлады не будуць прымяняць рэпрэсіі і штрафы ў тым ліку, таму што сапраўды гэта вялікі цяжар для чалавека, які там знаходзіцца, і для іх сем'яў. Таму вось сапраўды патрэбны рэформы, патрэбны абумоўлены дыялог, каб улады перасталі ціснуць на актывістаў. Таму спадзяюся, што сёння мы Паўла убачым. Жыве Беларусь. Живі вічно. Ольга закликала до солідарності. Ольга, чим ви зараз займаєтеся апошнім часом? Які основні накірунки діяльності? Ну, в Минску у нас белорусская христианская демократия есть несколько компаний. Компания «Обороне наших детей от алкоголю», компания «Оборона життя», компания «Супроть декрету номер 3», пенсійна реформа. Шмат таких компаній ми ладимо, тому, будь ласка, долучайтеся. Ось щось відбувається, може бути зараз. Тільки що вийшов господар Вінянський. Бачимо його. Його сустракають поплечники. Живе європейська Білорусь. Ну як? Як умова? Розповідайте. Мальове, без проблем. Проблем. Як раніше було, нічого не стандартного. Зараз Павло вийде, і він так само там пішов розписуватися за реші. Тому що він їх отримовує. Ну, один, що санітарний стан став значно горше, ніж був. Тим більше, що основний склад населення зараз жихари, які, ну так умовно кажучи, знаходяться на ніжейшій ступені соціального забезпечення. Ну, тому усе, що це супроводжає, там є. Ну і, до речі, цікавая річ, наогул, перші 5 суток у мене була можливість писати заяви. Я писав заяви про те, що це жах, що людей примушають навіть, хай я не лишить їх бомжами, спати без матрасів, спати на голих железних решетках. Але ж, ну, на гэта не звярталі ўвагі, а дзесьці атрымоўваецца 5-го у мяне адабралі ўсё, чым можна пісаць. 12-го зачымсьці адабралі лісты А4, чым іх не адабралі адразу, тады ўжо разам з асадкамі невядома. Ну, і ніякіх адказаў на тое, чаму яны так сабе паводзяць, ад кіраўніцтва атрымаць не ўдалося. Магчыма, прыйдзецца атрымоўваць іх у СЭС,
інстанції, ОДІН, в інших структурах, бо яни, умовно кажучи, поводять себе, як будто ніяких заяв просто не було. А в остатнім, все як завсюди. Ці передачі доходили до вас? Передачі доходили, на жаль, знову, коли туди спробували передавати осадки, це скінчилося тим, що їх забирали. Ну, а в остатнім, я кажу, все здається, доходило. Максима, ви голодовку тримали? Була Так, голодовка була до виходу. Фактично тільки сьогодні, як уже не зовсім. Саме я пішов ще пити сок, так, це була вода і мінеральна вода. Ну, на голодовку я так само роблять вигляд, що не звертають уваги, але нечто відбулося 12-го, бо 12-го без моїх питань, без моєго запрошення, але почав кожен день приходить доктор з питанням, як там було. Скільки дьонок? Вышел только что Павел Северинец с 15 суток. Его сустракают поплечники. Привітання, да, все добре. Одет он уже почти не по сезону, но за 15 суток зміняється в Беларуси хоть что-то, але зміняється. Принамсі на дворі. Таня Волечка, да, вітаю. Вітаю вас. Добрий день, сподарство, добрий день. Як в оглі стан, як сиділося? Сиділося. Добрий день, да. Як сиділося, видать? Я бачу, що нема самого важного чоловіка. Я тут. Привітання. Сиділося, як, да, на дворі, конечно, ой, дякую. На дворі, конечно, теплое, там холоднее, ізолятор промерз трохи, отчиненные окна там были. Але, видать, акція 1 траўня, калі сотні людей не побоялися вийти, не глядячи на автозаки, вельмі роз'ючила карні органи. Тому що нас одразу почали вести по спецпрограмі. Значить, практично увесь час було більше людей, ніж коек. Закидывали людей з вошами. За гэта 15 суток это было 8 человек, принамсі. Затым адбіралі осадки, адбіралі паперу, хотя все гэта офіцыйна дазволена у цэнтры изоляции. Покидали адчыненымі вокны, не зачиняли, там спать даводзілася у вопратцы. Карацей, як бы, была полная программа. Мае сукамернікі, зразумеўшы, што все-таки прысутствуюць вось гэту вот камеру, ну, в принципе, усіх палітычных, казали НКВД. То есть там як бы ўжо лейба НКВД на вось гэтых карных органах яна вісіць. Мне давялося скантактавацца з Вячеславом Сіўчыкам, які трымае галадоў тут. Ён таксама казаў праз дворык, мы перакрыкваліся, што гэтаксама больш людзей, чым коек. І вось гэты ціск як бы на палітычных адчуваецца, што это спецзаказ, таму што в той же самы час в цэнтры изоляции абсолютно дакладна былі пустыя камеры, былі паўпустыя камеры, грузілі людзьмі вось гэтыя камеры, дзе былі палітычныя. Наколькі... Ну, Вячеслав так бадзёра трымаўся па голасе, па крайней мере. Так, ён трымае галадоўку, ён прасіў перадаць, калі адвакат да яго не трапіць раней, чым я выйду, што вось эта перанаселенасць людзей, беззаконне, якое тварыцца ў цэнтры изоляцыі, пра гэта трэба інфармаваць грамадства і сусветную супольнасць. В прынцыпе, у мяне ёсць вялікае пытанне да еўрапейцаў. Яны фінансуюць фактычна не проста Міністэрства ўнутраных спраў, а канкрэтна установы, спецпрыёмнікі для мігрантаў, альбо вось гэтае, вось тое, што там тварыцца, это беззаконне. Это беззаконне, па-іншаму назваць, конечно. Дзякуй Богу, вялікі дзякуй Волечцы моей каханай, якая перадавала перадачы, Ганне, сестры, былі кнігі. Прочитаў там і Дастаеўскага, і Мілаша, і Мілтана «Страчаны рай», і все, што марыў, да чаго не даходзілі рукі на волі, давялося чытаць. Больш што пісаць за адсутнасцю асадак, там апошнія дні ўвогуле не было магчымасці. Вось. Добрыя людзі трапляліся, і я вам скажу так, мы сидзелі з адным чалавекам, якога затрымалі першы, а проста за то, што ён быў у раёне акцыі, падаўся падазроным, як кажуць, яго тут жа. Вось. Ну і нам даводзілася пераконаць палітычным людзей у тым, што тут нешта можна змяніць мірным шляхам, тут можна нешта змяніць негвалтоўным чынам. Таму што там просто стаіць такі стоган народны, навілы просто, НКВД, там, ну, людзі вельмі абураныя тым, як з імі абыходзяцца, і канкрэтна тут, і як
кажуть, тиснуть, так само і на вулиці. Зламаць чалавека немагчыма. Можна даставіць ему 15 сутак непрыемнасцяў, вось, і разлукі з каханымі і з цудоўнымі сябрамі, з братамі і сёстрамі. Але ўрэшце рэшт, дзякуй Богу. І там ёсць таксама нармалёвыя людзі. Уже не буду канкрэтна казаць, але і там былі людзі, которые і казалі, як кажуць, што трэба, і часам бачна, што загад паступіў, яны выконваюць, як кажуць, так, каб не асабліва ціснуў. То бок гэта ёсць. І дзякуй Богу, што гэта ёсць. Людзі застаюцца, слава Богу. Добра, дзякуй вам, дзякуй гаспадарства, дзякуй тым, хто маліўся. А станочак перадалі мне, апошні дзень так не дазволілі. Так што все, в апошні дзень мы... Нет, але нормально, с нормальной бородой был. Як має бути. Послухайте, значит, я читал, что 18 человек засталось по справе с патриотом. Тут будут, там без вина. О, что творится, Марочка, привитание. Здорово, Мара, чего ты так сумуешь? Суд, а и шоколадку? Может, шоколадку себе? Дядя? Мара! Треба Мари вернуть, не? Вышли уголовники, отжали шоколад. Ви розмовляєте з нашим координатором на фонд сьогоднішнього завершення. Алло. Добре. Ну, ось ми бачили з вами в живому ефірі, як вийшли Максим Вінярський і Павел Свіринець. Зараз вже йдуть індивідуальні інтерв'ю. Людей зібралося доволі шмат. Сябри Білоруської християнської демократії, лідери і сябри інших політичних партій, громадських організацій, журналісти, громадські активісти. Сьогодні тут прийшли зустріти людей, які 15 суток відсиділи на Крестіна. Нагадаю, Павел Свіринець за апошнія неповних 3 місяці 40 дзён уже провел на сутках. Гэта своеасаблівы такі рэкорд. Вот. Ну і сёння мы яго сустрэлі. Я лічу даволі годна, з вялікай колькасцю людзей. Развітваецца Павел сябрамі, відавочна, пасля 15 сутак ён уже стомлены. Атрымаў, нагадаю, ён ад Мары Дашкевіч шакаладку і кветкі. Там мы бачым Максима Вінярскага, які дае інтэрв'ю таксама журналістам. Дякую, добре, господарство. Тады вялізны дякую. Таким чином мы скончаем нашу трансляцию. Дякую всем, кто были с нами на сувязі. Спадзяемся, что такие сустрэчы будут чым радзей. Спадзяемся, что практика сажжения на суток будет спыняться. Бачым, тут ранейшым у нас здымаюць. Вось. Дякую всем за то, что были с нами. Живе Беларусь!